Зоопарк у галаве. Великапостныя рэкалекцыі на радыё Марыя. Супакою добра сябры, мяне завуць Азец Евген Голуб, і мы з вами в новай серыі «Зоопарк у галаве», дзе стараемся распазнаць розныя ідэі спеклародам, розных бесянятаў, розных духаў зла, якія хочуць перакруціць нашае жыццё, перакшталтаваць яго на свой лад. І што яны робяць? Яны не проста нас змушаюць, яны стараюцца нам падманам паказаць, што ёсць нейкія вартасці, якія для нас былі б каштоўныя, і што ёсць нейкія рэчы, без якіх мы б не былі шчаслівыя. Калі кажу пра вартасці, то вось сённяшні гэты дух зла вельмі любіць атмасферу няпэўнасці, вельмі любіць, калі чалавек клапоціцца пра сябе, вельмі любіць, калі ёсць упэўненасць у тым, што апрача цябе табе ніхто не паможа. І тады ён падыходзіць і шэпча: так, сапраўды без цябе, і весь вот такой вот рэчы, якая называецца сакла. Таму што сёння будзем гаварыць пра філаргію. Што такое філаргія? Філаргія – гэта самы стары назоў гэтага духа. З грэцкай мовы складаецца гэтая назва з двух частак: філео – любіць, і аргерос – срэбра, срэбралюбства. Чаму? Таму што ў старажытнасці срэбра – гэта быў той матэрыял, з якога найчасцей рабілі манеты. Як я ўжо казаў, срэбралюбства, яно не базуе на прагнасці чалавека, на тым, што чалавек, як Скрудж Макдак з мульціка, будзе купацца ў гэтых манетах і хоча мець і больш, і больш, і больш. Самае багацце, самыя грошы, самыя матэрыяльныя каштоўнасці па сабе не з'яўляецца каштоўнасцю для нас. Мы разумеем, што яны з'яўляюцца адкрыццём у жыццё, которое будзе спакойнае, забяспечанае і якое дазволіць нам усе нашыя жаданні споўніць. І вось у гэта б'е філаргія. Яна кажа, што грошы – гэта тое, што дасць табе бяспеку. І найлепей сябе адчувае ў атмасферы, як я ўжо казаў, няпэўнасці, у атмасферы тады, калі чалавек баіцца за будучыню, у думках пра будучыню. І вось тут трэба злавіць сябе на тым, што думкі пра будучыню – это думкі пра то, чаго няма. Думкі пра то, што нерэальнае. Як усе духі зла, яны вельмі баяцца тут і зараз. Яны вельмі баяцца актуальнай сітуацыі. І таму адцягваюць нас у вось гэтыя розныя клопаты, у тое, што нас непакоіць, але звязанае з заўтрашнім днём. І вось гэтыя ўсе думкі, што калі ты сам пра сябе не паклапоціся, ніхто не паклапоціцца, калі Бог памагае толькі тым, хто дапамагае сабе сам, ось, а што з табой будзе далей, ці маеш ты падушку бяспекі і так далей. Ось усё гэта складаецца на такое празмернае перажыванне за заўтрашні дзень. Менавіта гэтым філаргія займаецца, менавіта да гэтага клопату, да гэтай небяспекі заўтрашняй нас хоча прывесці. Сутнасць у чым? Сутнасць у тым, каб пасяліць хаос. У нашага добрага знаёмага Брэгеля старэйшага ёсць гравюра, которая уяўляе сабой срэбралюбства. На гэтай гравюры аварыцыя называецца яна, ад лацінскага слова «жадаць». Это пажаданне таго, чаго не маеш. Это вось вочы, которые хочуць, да? Эта гравюра паказвае нам абсалютны хаос. Там нейкі рыцар скупы грошы свае хавае. Нехта вакол яго там ташчыць сундук, хтосьці лічыць манеты. Зноўку ж ляжыць сімвал жабы з манетай у роце, як бы сімвал таго, што вот не паглынеш ты ўсё гэта багатства, каб хацеў. Усё гэта багацце, которое вакол цябе. І вось там абсалютна нейкі такі хаос і балаган. Хаця здавалася б, гэтая маёмасць і гэтыя грошы павінны прынесці лад, прынесці гармонію, прынесці нейкі парадак. Вось менавіта да гэтага імкнецца сённяшні грэх, гэта філаргія, каб змусіць нас паверыць у тое, што матэрыяльнае дасць нам спакой. А яно спакою абсалютна не дае, таму што тут мы самі адказваем за сваю будучыню. Што робіць філаргія? Крадзе нам веру ў Божы провід. Крадзе нам веру ў то, што пра нас клапоціцца. Атрымаецца, што мы клапоцімся толькі самі пра сябе.
І цікава, што найчасцей паддаюць таксама гэтаму граху не толькі маладыя людзі, а старэйшыя. Добра сябе філаргірія адчувае сярод старэйшых людзей. Не таму, што згодна з стэрэатыпам старэйшыя больш сквапныя, таму што старэйшыя патрабуюць апекі, можа больш яскрава. Старэйшы чалавек патрабуе апекі сам ужо не шмат можа, чым старэйшы робіся, тым больш бачыш, што патрабуеш апекі іншых людзей, здатны на апеку іншых людзей. І страх перад тым, што цябе не будзе, страх перад бездапаможнасцю змушае адкладваць, змушае вось гэты прыславёвы матрас хаваць сродкі, да? Хаваць это грошыкі дзесьці, там, рабіць это розныя свае заначкі, загатовачкі і так далей, все это збіраць розныя рэчы, а можа спатрэбіцца. Чаму мы збіраем? Чаму вельмі часта у нас ператвараюцца у кладоўку нейкія там балконы і іншыя рэчы? Таму што, а можа спатрэбіцца. Можа гэта кавалак шыферу будзе патрэбны, можа гэта баначка, коробачка, пакетик, што-небудзь, можа будзе патрэбна. Як мне будзе патрэбна, а мне не будзе. Як я буду жыць пасля. Вось філаргірія да гэтага вядзе. Каб жыццё ператварылася ў хаос, таму што ўсё патрэбнае. Можа быць, спатрэбіцца. Таму што тады, калі будзе трэба, мне будзе. Тады мне не патрэбна будзе ніхто. І вядзе яна да таго, што чалавек, в прынцыпе, маючы пачуццё нібыта бяспекі і таго, што сам пра сябе заклапоціцца, сам пра сябе падумае, з аднаго боку будзе самотны, ну, бо сам пра сябе клапоціся, хто табе патрэбны, да? А з другого боку будзе чалавек пастаянна напружаны. Ведаеце, як купіўшы машыну дарагую, будзе ўставаць ночы і глядзець, ці там не падрапалі, не ўкралі. За кожным разам, як нешта будзе піпікаць на вуліцы, будзе думаць, што это сігналізацыя, будзе перажываць, бедна, і так далей. І это будзе прыносіць новыя клопаты. Клопаты, і стан такі, калі ўжо не прыносіць шчасця і спакою, парадаксальна тое, што павінна было прынесці, тое, дзеля чаго вось это набывалася, тое, дзеля чаго чалавек за гэтым духам ішоў. Таму што кожны дух зла прыносіць падман. І яшчэ адзін важны момант для веруючых людзей. Ёсць цудоўны твор Квенцін Майсес намаляваў у 16 стагоддзі карціну «Мяняла з жонкай». На гэтай карціне сядзіць мяняла грошаў. Перакупшчык грош. Сядзіць яго жонка. Перакупшчык вельмі засяроджаны, такі няголены, такі цёмны, бедны, весь запрацаваны, на тым, каб этой грошы добра вылічыць. А жонка моліцца, у жонкі малітоўнік. Толькі што замест того, каб глядзець у гэты малітоўнік, яна так цікуе праз плячо на гэтага мужа, ці там все нормально у яго, як он лічыць. Вельмі мудра паказвае гэтая карціна адзін аспект, як філаргірія адцягвае ад духоўных справаў. Паступова, крок па кроку, тое, што духоўнае, бо звязанае з апекай Божай, звязанае з верою провід Божий, адыходзіць на другі план. Чалавек, які паддатны вось гэтаму духу зла, паступова робіцца менш пабожны, таму што менш давярае, таму што Бог як бы не мае ўжо месца ў яго жыцці. Гэта месца Бога, который вырашае, который забяспечвае, займае сам чалавек. Вось так паступова гэтыя матэрыяльныя нейкія клопаты адводзяць нас. І зноўку ж добра мяне зразумееце, гэта не значыць, што мы не павінны клапаціцца пра матэрыяльнае. Гэта не значыць, што мы не павінны клапаціцца пра заўтрашні дзень. Гэта не значыць, што грошы это зло, абсалютна не. Гэта не значыць, што чалавек не павінен мець нейкую падушку бяспекі, абсалютна павінен. Толькі справа ў іншым. Справа ў тым, што гэты грэх філаргіріі, срэбралюбства, гэта грэх празмернага клопату. Гэта тая сітуацыя, калі ты вось гэтае срэбра, ты гэтыя грошы, ты эту матэрыяльную каштоўнасць ставіш у цэнтры жыцця і робіш яе фундаментам свайго жыцця. Гэта вельмі хісткі фундамент, насамрэч. І хачу скончыць гэта тым, што ёсць такая байка пра нашага аднаго сабрата у 14 стагоддзі ў Англіі, францішканіна і караля Англіі. Гэты сабрат быў гвардыянам, такім апекуном кляштара ў Оксфордзе. І гэты кароль Англіі калісьці меўся яму так прыватна сказаць, кажа: браце, я памятаю цябе, калі ты быў класным прапаведнікам, калі ты гаварыў такія пропаведзі, которые хапалі за сэрца просто. Калі вось хацелася гэтага Бога шукаць. А калі ты стаў апекуном кляштара, калі ты стаў галоўным у гэтым кляштары,
ты забыўся ўсе словы, апрача слова «дай». І ведаеш толькі «дай, дай, дай». Вельмі паказальна. Часамі клопат можа нас сканцэнтраваць, засяродзіць на матэрыяльным. Часамі патрэба бяспекі, таксама апекі над іншымі людзьмі. Патрэба забяспечыць сваю сям'ю, патрэба забяспечыць жонку, мужа, тых, кім апякуешся. Патрэба рэалізаваць нейкі праект, который сам у сабе добры, божы, прыгожы, можа засяродзіць нас на грошах, можа засяродзіць нас на матэрыяльных каштоўнасцях, украўшы нам праз гэта каштоўнасці больш. Таму што рабіць, каб перамагчы гэтую філаргірію, перамагчы гэтага духа? Дзве рэчы. Першае – гэта спадзеў на Бога. Гэта у сабе практыкаваць, выяўляць, адкрываць вось гэты спадзеў, давер. Давер да Бога, давер да того, што Бог дапаможа. Толькі тады ўбачым цуды, калі будзем адкрытыя, будзем пустыя на то, што Бог нам дасць. Чалавек, які нясе штосьці, цягне, ён не можа прыняць падарунак, тому што рукі заняты. Вось трэба час ад часу практыкаваць вось такі давер да Бога, які не будзе сумазбродны, не будзе нейкі бязглузды, а праявіцца ў тым, што я вельмі канкрэтна ведаю, чаго я не маю, і да яго з гэтым звяртаюсь. Калі мне Пан Бог паблагаславіць у гэтым, я буду вельмі намацальна бачыць яго дзеянні. А другая рэч – гэта дзяліцца, гэта раздаваць. Прычым раздаваць, старацца сэрцам радасным. Бо Біблія кажа, што радаснага чалавека любіць Бог. Тая ж самая Біблія кажа, што срэбралюбства – это корень усіх зол. Это ў першым пасланні да Тимофея піша Павел, што з этого нараджаюцца розныя іншыя праблемы ў жыцці. Да? Клопаты, сваркі, лепшыя сябры перастаць быць сябрамі. У сям'і браты і сёстры могуць 20, 30, 40 год між сабой не размаўляць, таму што дрэнна падзяліўся спадак паміж імі пасля бацькоў. Розныя рэчы бываюць. Ось, яны звязаны не толькі з маёмасцю, але з усей вось этой вакол абстановкай, з кантэкстам. Таму што гэта значыла, што мяне менш любяць, што пра мяне забыліся, што пра мяне не клапоцяцца, бо клопат праява любові. Тут як бы больш глыбокае дно, але гаворка ідзе пра тое, каб радасным сэрцам дзяліцца тым, што маеш. Дзяліцца тым, што маеш, і гэта радасць таго, што ты раздаеш, і разуменне, што Бог табе дае больш, нараджае у табе і давер, і удзячнасць. Магчыма, таксама удзячнасць – гэта добрая практыка, якая дапамагае нам засяродзіцца на тым, што мы маем ужо зараз. Замест таго, каб думаць, як бы было вось калі б-небудзь, вось калі ў мяне будзе такая магчымасць, я буду вось так і так, выкарыстоўваць то, што ёсць зараз, і рабіць так, як атрымліваецца зараз. Гэта адзін крок для того, каб атрымалася. Для того, каб справа пайшла. Для того, каб нейкім чынам чалавек атрымаў асалоду і радасць того, што нешта змяняецца, што маё жыццё развіваецца, маё жыццё прыгажэй узрастае. Таму шчодрасць, таму давер, таму не чакаць, а удзячна прымаць то, што маеш зараз. Вось такія падказкі, як справіцца з вельмі хітрым, вельмі такім граючым на тонкіх струнах нашай душы духам зла, якім з'яўляецца філаргірія, срэбралюбства. А я развітваюся з вами, да сустрэчы ў наступных серыях «Зоопарка ў галаве». Няхай благаславіць нас Бог Сімаў. Айцец і Сын, Дух Святы. «Зоопарк у галаве». Великапостныя рэкалекцыі на радыё Марыя.